Дарагія браты і сёстры, шаноўныя сябры тэлегледачы. Я, Мікола Гракаў, вітаю вас у гэты святы вігілійны вечар Божага нараджэння. Сёння, 25-24 снежня, вернікі каталіцкага касцёла разам з усімі хрысціянамі заходняй традыцыі, а таксама многіх праваслаўных цэркваў, адзначаюць адно з самых важных святаў – урачыстасць нараджэння Хрыста, каляды. Святкаванне найбольшых касцёльных урачыстасцяў распачынаецца вігіліяй увечары напярэдадні. Слова «вігілія» лацінскага паходжання, і яно азначае «начное чуванне». Дзякуючы трансляцыі, якую вядзе для вас канал «Беларусь-1», мы з вамі можам удзельнічаць у гэтай урачыстай святой імшы, якая ў гэты святы вечар распачынаецца ў жодзіне, у касцёле Маці Божай Фацімскай. У гэтай сучаснай святыні, пабудаванай у 2003 годзе у адным з найбуйнейшых прамысловых цэнтраў нашай краіны, цяпер распачынаецца святая імша, цэлебрацыю якой узначальвае арцыбіскуп Тадэвуш Кандрусевіч, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі, старшыня канферэнцыі каталіцкіх біскупаў у Беларусі. Разам з ім пры алтары сёння служаць святары з манаскай супольнасці ксяндзоў марыянаў, якія духоўна апякуюцца жодзінскай парафіяй. Гэтая святая імша Супокой Богом. Обвящаем вам, браты, добрую новину, радость великую для всего народу. Примите яе ўсім сердцем. Гэтая святая імша ў ноч нараджэння Хрыста традыцыйна называецца пастыркай, ад лацінскага слова «пастар» – «пастух». Бо менавіта простыя хлопчыкі-пастушкі першымі даведаліся пра нараджэнне ў Бэтлееме Месіі Хрыста, збаўцы свету, і прыйшлі яму пакланіцца, несучы свае сціплыя сялянскія дары. Мы таксама разам з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, разам з яе верным абраннікам святым Юзафам і сціплымі бэтлеемскімі пастушкамі таксама паклонімся нованароджанаму Хрысту як нашаму Пану і Богу. Гэтая ўрачыстая святая імша, якая адбываецца ў касцёле Маці Божай Фацімскай у жодзіне, распачынаецца старажытным спевам, які абвяшчае радасць нараджэння Хрыста. У гэтую святую ноч мы разам з духавенствам і вернікамі, якія сабраліся ў жодзінскай святыні, нанава перажываем прыйсце на свет Божага Сына і жадаем, каб Езус нарадзіўся ў нашых сэрцах. Мы чакаем, што гэтай ноччу нас ахіне Божы супакой і Божая радасць. Спеў абвяшчэння Божага нараджэння, які цяпер гучыць, нагадвае нам пра асноўныя падзеі гісторыі збаўлення, кульмінацыяй якой стаў той момант, калі Бог прыняў чалавечае цела. У касцёл вернікі збіраюцца пасля вігілійнай вячэры ў сваіх дамах, так званай куці, якая традыцыйна складаецца з постных справаў. І распачынаецца гэтая вячэра дзяленнем аплаткай, прэсным хлебам, падобным да таго хлеба, які ў эўхарыстыі падчас імшы ператвараецца ў цела Хрыста. Мы падаем адно аднаму гэты хлеб і, адломваючы кавалачак, просім адзін у аднаго прабачэння за ўсе крыўды і абменьваемся пажаданнямі ўсяго самага найлепшага ў новым годзе. Гэты звычай дзяліцца хлебам нагадвае нам, што менавіта ў гэтую ноч у бэтлеемскім загоне для авечак спрадвечнае Божае Слова стала целам. Сам Бог у чалавечым абліччы пасяліўся сярод нас.
Таксама і на заканчэнне сённяшняй святочнай літургіі тут, у Жодзінскім касцёле Маці Божай Фацімскай, арцыбіскуп Тадевуш Кандрусевич падзеліцца аплаткамі з прысутнымі вернікамі. Шаноўныя сябры, тыя з вас, хто рэгулярна глядзіць трансляцыі ўрачыстых набажэнстваў на Вялікдзень і на Божае нараджэнне, напэўна, ўжо заўважылі, што яны часта адбываюцца з розных мясцін нашай бацькаўшчыны. Такім чынам, дзякуючы тэлебачанню і супрацоўнікам каналу «Беларусь-1», мы з вамі як быццам духоўна вандруем па розных беларускіх касцёлах, старажытных і новых, як тут у Жодзіне. Далучаючыся да мясцовых супольнасцяў, разам з нашымі братамі і сёстрамі ў Хрысце мы з вамі перажываем вялікія хрысціянскія ўрачыстасці ў розных гарадах і мястэчках нашай краіны. Цяпер мы чуем, як душпастыр Жодзінскай парафіі Маці Божай Фацімскай ксёндз Міхал Цвячкоўскі, які належыць да манаскай супольнасці ксяндзоў марыянаў, спявае абвяшчэнне Божага нараджэння. У гэтым спеве пералічваюцца розныя гістарычныя падзеі, якія папярэднічалі прыйсцю ў свет Божага Сына. Нараджэнне Хрыста для ўсяго чалавецтва стала самай важнай гістарычнай падзеяй. Нездарма ўсё, што адбывалася да гэтага моманту, мы лічым да нашай эры. Сучаснае летазлічэнне мы вядзем менавіта ад нараджэння ў Бэтлееме Езуса Хрыста. Кожны новы год нашай эры нагадвае нам, колькі часу ўжо мінула з той хвіліны, калі спрадвечнае Божае Слова сталася целам, калі сам Бог сышоў на зямлю і стаў братам для кожнага з нас. 2000 гадоў таму у Бэтлееме юдэйскім, непрыкметным ізраільскім мястэчку, заняты ў той час рымлянамі, у Дзевы Марыі, жонкі Юзефа, з дому і роду Давіда, нарадзіўся Езус, і пакладзены ён быў у яслі, бо не было ім месца ў заездзе. Так, усё тады адбывалася вельмі сціпла. Нішто не прадказвала, што гэтае нараджэнне стане паваротнаю падзеяй у гісторыі ўсяго чалавецтва. Дзева Марыя разам са сваім мужам, святым Юзафам, у той час прыйшлі з палестынскага горада Назарэта, дзе яны жылі, у горад Бэтлеем, адкуль паходзіў род караля Давіда. Да гэтага роду належаў таксама і святы Юзаф. У гэтае падарожжа ён разам са сваёй цяжарнаю жонкаю скіраваўся дзеля таго, каб узяць удзел у перапісе насельніцтва, арганізаванага ўладамі Рымскай імперыі, у склад якой тады ўваходзіла таксама і Палестына. Ноч заспела Марыю і Юзафа сярод поля, бо, як паведамляюць евангелісты, ім не знайшлося месца ў заездзе. Начаваць вырашылі ў загоне для авечак, зробленым у пячоры. І менавіта ў гэты момант для Марыі настаў час радзіць. Калі дзіцятка з'явілася на свет, яго спавілі і паклалі на сена ў яслі, у кармушку для скаціны. Каб лепш уявіць сабе гэтую карціну, традыцыйна на Божае нараджэнне робяцца батлейкі, сімвалічныя яслі, у якіх можна ўбачыць Марыю, Юзафа і нованароджанага Хрыста, а таксама пастушкоў, якія разам з валамі і авечкамі першымі пакланіліся нованароджанаму Божаму Сыну. Традыцыя рабіць вось такія батлейкі узнікла ў Італіі. Само слово «батлейка» паходзіць ад назвы горада Бэтлеема, дзе нарадзіўся Хрыстус. Першыя калядныя яслі зрабіў святы Францішак Асіскі. Гэтай інсталяцыі з прадстаўленнем евангельскай сцэны нараджэння Хрыста ў Бэтлееме
Сённяшні папа, які таксама носіць імя Францішак, назваў жывым Євангеллем. На пачатку снежня пастар усяго каталіцкага касцёла наведаў Грэччо, італьянскае мястэчка ў гарыстай мясцовасці, дзе святы Францішак Асіскі змайстраваў першую ў гісторыі батлейку. Сёння гэтая традыцыя настолькі папулярная, што батлейкі на свята Божага нараджэння можна ўбачыць практычна ў кожным касцёле, а таксама на вуліцах, плошчах і ў многіх дамах. Таксама і тут, у Жодзіне, арцыбіскуп Тадэвуш Кангрусевіч зараз благаславіць калядную батлейку перад касцёлам, паклаўшы ў яслі фігурку нованароджанага Хрыста. Ціхая ноч, святая ноч – гэта адна з найпапулярнейшых калядак Святое свету. Евангелие паводле Лукі кажа, што Найсвяцейшая Панна Марія, нарадзіўшы свайго сына, паклала яго ў яслі, бо не было для іх месца ў заездзе. На ўспамін аб гэтым на папярэдні нараджэння Пана мы упрыгожваем у домах нашыя ялінкі, а пад імі ставім маленькія бэтлеемскія яслі з фігуркай дзіцяці Езуса. Молімся да небеснага Айца, які з любові да людзей паслаў у свет свайго сына, каб мы былі гатовыя з верою прыняць Езуса ў свае сэрцы. Святы Ойча, Ты так полюбіў свет, што паслаў нам Езуса, Твайго умілаванага Сына, народжанага з Панны Маріі, каб нас прывесці да Цябе. Няхай паводле Твайго благаслаўлення гэтая фігурка дзіцяці Езуса, нараджэнне якога мы адзначаем, будзе знакам ягонай прысутнасці і Тваёй любові. Добры Ойча, адкрый нашыя сэрцы, каб мы з радасцю прынялі Езуса і бачылі яго ў кожным, хто патрабуе нашай любові. Табе хвала і пашана ва ўсе векі вечныя. Спеў «Ціхая ноч» выконваюць прадстаўнікі Жодзінскай дзіцячай школы мастацтваў Маргарыта Лазукова, Валерыя Шманай, Аліна Адаменка. Самай маленькай салістцы, якая спявае, зусім нядаўна споўнілася 6 гадкоў. Кіраўнік гэтага хору Мілана Вольга Вярцінская, вядомы педагог, не толькі ў Жодзіне, але і ў вобласці, і нават ва ўсёй краіне. Яна з'яўляецца кіраўніком эстраднага напрамку Жодзінскай дзіцячай школы мастацтваў. У 2018 годзе з-пад яе кіраўніцтва быў нават сур'ёзны кандыдат на Еўрабачанне. У гонар нованароджанага Пана няхай загучыць салют! Цяпер у Жодзіне адбываецца святочны феерверк. Гэтае святло, а таксама святочныя агні – сімвал спрадвечнага Божага святла, якое ў Езусе Хрысце прыйшло на свет і рассеяла цемру нашых грахоў. Дарэчы, усе свечкі ў Жодзінскім касцёле сёння запаленыя ад бэтлеемскага агню, дастаўленага беларускімі каталіцкімі скаутамі напярэдадні Божага нараджэння. Ужо шмат гадоў каталіцкія скауты Еўропы з краіны ў краіну перадаюць агонь, запалены ад лампадаў у святыні, пабудаванай над пячорай у Бэтлееме, дзе срэбраная зорка з лацінскім надпісам «Hic verbum caro factum est» тут слова сталася целам, паказвае месца нараджэння Хрыста. Гэтая скаўцкая эстафета бэтлеемскага агню нібыта святло цудоўнай бэтлеемскай зоркі, якая заззяла на нябёсах у момант нараджэння Хрыста і паказала шлях да нованароджанага збаўцы тром мудрацам з усходу.
Гэтыя мудрацы або каралі, як іх часам называюць, з'яўляюцца прадстаўнікамі ўсіх народаў свету, якія прынялі Хрыста як свайго збаўцу і валадара. Урачыстасць у гонар 3 каралёў, якая называецца аб'яўленнем пана, у каталіцкім касцёле адзначаецца 6 студзеня. У гэты дзень у батлейкі дадаюць таксама фігуры 3 мудрацоў з усходу, якія пакланяюцца Хрысту і прыносяць яму свае дары. А цяпер гучыць гімн «Адесте Фіделіс», які заклікае ўсіх вернікаў, усіх тых, хто вызнае Хрыста сваім Богам і збаўцам, прыйсці і пакланіцца нованароджанаму збаўцы свету. Пад прыгожыя гукі гімна «Адесте Фіделіс» мы разам з анёламі і пастушкамі, якія першыя прыйшлі пакланіцца Хрысту, таксама становімся каля батлейкі гэтых сімвалічных ясель, якія прадстаўляюць месца нараджэння Хрыста. Нагадаю, што і само беларускае слова «батлейка» узнікла ад назвы юдэйскага мястэчка Бэтлеем, дзе нарадзіўся збаўца свету Езус Хрыстус. Традыцыя батлейкі, як я ўжо казаў, існуе ў касцёле з сярэднявечча, з часоў святога Францішка Асіскага і дапамагае вернікам сузіраць і глыбей перажываць таямніцу ўцелаўлення Божага Слова. Папа Францішак незадоўга да калядаў выдаў апостальскі ліст пад назваю «Цудоўны знак», у якім напісаў пра важнасць падтрымліваць традыцыю майстравання калядных батлеек. Пажадана, каб гэты цудоўны знак Божай прысутнасці ў свеце на святы Божага нараджэння ўпрыгожваў кожны дом, у якім жывуць хрысціяне. Цяпер адбываецца акаджэнне алтара, якое звычайна здзяйсняецца на пачатак усіх урачыстых набажэнстваў. Традыцыя святой імшы пастэркі ў ноч нараджэння Хрыста вядомая са старажытнасці. А поўначы, у ноч з 24 на 25 снежня, папа рымскі прыбываў у адну з 4 галоўных святыняў вечнага горада – базыліку Найсвяцейшай Панны Марыі Вялікай, якая па-італьянску называецца Санта-Марія-Маджоре. Там, у гэтай святыні, з 6 стагоддзя з пашанаю захоўваецца дрэва ясляў, у якія, паводле падання, Марыя паклала нованароджанае немаўля, дзіцятку Езуса. Хор, скончыўшы спяваць гімн «Адесте Фіделіс», які перакладзены з лацінскага арыгіналу больш чым на 100 розных моваў, цяпер выконвае гімн «Хвала на вышынях Богу». Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой людзям добрай волі, гэты гімн распачынаецца словамі, якія спявалі анёлы ў той момант,
калі Бог прыйшоў на зямлю ў выглядзе маленькага дзіцяці. Гэты старажытны хрысціянскі хваласпеў гучыць цяпер асабліва ўрачыста. Пасля гімна галоўны цэлебрант гэтай святой імшы арцыбіскуп Тадэвуш Кандрусевіч ад імя ўсёй супольнасці прамаўляе малітву дня, калекту. Молимся. Боже, Ты учинил, что гэтую святую ночь зазяло нам сапраўднае святло Иисус Христос. Дай просим, каб з верою прыняўшы на земле святло Яго правды, мы мели удел в Его радости в небе, яке с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. У гэтай малітве сімвалічна сабраныя разам і выказаныя просьбы ўсіх вернікаў, якія бяруць удзел у святой імшы. Калекта, як і ўсе малітвы касцёла, заўсёды скіраваная да Бога Айца праз Хрыста, Яго адзінароднага Сына, у еднасці Святога Духа. Убачыў святло вялікае. Над жыхарамі краіны смяротнага ценю заззяла святло. Ты памножыў народ, павялічыў радасць. Ён весяліцца перад Табою, як весяляцца ў час жніва, як цешацца пры падзеле здабычы, бо ярмо, што гняло яго, і кій на плячах ягоных, і розгу прыгнятальніка ягонага ты зламаў, як у дзень Мадыяма. Бо усялякі бот ваюючага жаўнера і адзенне, забруджанае крывёю, будзе кінута ў пажар на ежу агню. Бо дзіця нарадзілася нам, сын дадзены нам, і ўлада спачыла на плячах яго, і дадуць імя яму цудоўны дарадчык, Бог моцны, спрадвечны Айцец, князь спакою. Будзе вялікім панаванне яго, і міру не будзе канца над тронам Давіда і над яго валадарствам, якое ён умацуе і падтрымае у правасуддзі і справядлівасці адгэтуль і навекі. Руплівасць Пана магуццю учыніць гэта. Гэта Слова Божие. Цяпер адбываецца тая частка імшы, якая называецца літургіяй слова. Мы чулі, што ўжо прагучала чытанне з кнігі прарока Ісаі, з гэтай кнігі Бібліі, у якой было прадказана, што Езус Христус Месія павінен прыйсці на зямлю у канкрэтны час і ў акрэсленым месцы. Яго прыйсце прадказвалі прарокі, яго чакалі людзі, якія жылі ў цемры грахоў. Езус – сапраўдны Бог і сапраўдны чалавек, спрадвечны і бязмежны валадар, нараджаецца ў часе, каб усім людзям падараваць ласку збаўлення ад грахоў і смерці. Паміж чытаннямі гучыць спеў псальма. Калі у Бібліі Бог прамаўляе да чалавека, то ў кнізе псальмаў чалавек звяртаецца з малітваю да Бога, каб такім чынам весці дыялог. Дыялог, які кіруе нас да збаўлення. Поміж усімі
Чытанне паслання святога апостола Паўла да Ціта. Умілаваныя, з'явілася ласка Божая, збаўчая для ўсіх людзей, якая вучыць нас, каб мы, адрокшыся ад бязбожнасці і пажадлівасці свету, жылі ў цяперашнім жыцці разважліва, справядліва і пабожна, чакаючы шчаслівай надзеі і аб'яўлення хвалы вялікага Бога і збаўцы нашага Езуса Хрыста, які аддаў самога сябе за нас, каб адкупіць ад усялякага беззаконня і ачысціць для сябе народ выбраны, руплівы ў добрых учынках. Гэта Слова Божае. Спеў «Алілюя» папярэднічае чытанню Євангеля. У Євангелі паводле святога Лукі мы пачуем апісанне таго, якім чынам адбывалася нараджэнне Хрыста і як бы нанава духоўна перажывем гэтую падзею. Нагадаю, што трансляцыя урачыстай святой імшы у святую ноч Божага нараджэння канал «Беларусь-1» вядзе з Жодзінскага касцёла Маці Божай Фацімскай. Каментую яго для вас я, Мікола Гракаў. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Łuki. Сталося у тыя дні. Выйшаў ад Цэзара Аўгуста загад зрабіць перапіс па ўсёй зямлі. Гэты перапіс быў першы падчас панавання Квірынія ў Сірыі. І пайшлі ўсе запісвацца, кожны ў свой горад. Пайшоў таксама і Юзеф з Галілеі, з горада Назарэта ў Юдэю, у горад Давіда, званы Бэтлеем, бо ён быў з дому і роду Давіда, каб запісацца з Марыяй, заручанай з ім, якая была цяжарнай. Калі ж яны былі там, надышоў час нарадзіць ёй, і нарадзіла сына свайго першароднага, і спавіла яго і паклала ў яслі, бо не было ім месца ў заездзе. У той ваколіцы былі на полі пастухі, якія вартавалі ўначы свой статак. Раптам з'явіўся ім анёл Пана, і хвала Пана асвяціла іх, і вялікі страх ахапіў іх. І сказаў ім анёл: «Не бойцеся, я абвяшчаю вам вялікую радасць, якая будзе для ўсяго народа, бо нарадзіўся вам сёння ў горадзе Давіда збаўца, якім ёсць Хрыстус Пан. І вось вам знак. Знойдзеце немаўля спавітае і пакладзенае ў яслях». І раптам з'явілася з анёлам вялікае войска нябеснае, якое праслаўляла Бога і усклікала: «Хвала на вышынях Богу, а на зямлі спакой людзям добрай волі». Гэта слова Пана. Зараз арцыбіскуп Тадеуш Кандрусевич благословляе нас книгой Евангелия
пасля чаго прамовіць да прысутных у касцёле Маці Божай Фацімскай у Жодзіне, а таксама да ўсіх нас, якія далучаемся да гэтага урачыстага набажэнства, дзякуючы арганізаванай каналам «Беларусь-1» трансляцыі, слова пастора. Уважліва яго паслухаем. Глибоко поважані брати і сестри, дорогі суайчинники, телеглядачі і радіослухачі. Христос народився, Бог об'явився. Гэтыя словы сьогодні до наших вуснах і не гучаць у наших вушах, бо знов ми святкуємо радасне і збавче свята Божого народження. Яно ў нашым календары заўсёды застаецца нязменным і ўваходзіць у нашыя жыццёвыя планы. Нам, хрысціянам, цяжка прадставіць наша жыццё без гэтага свята, якое найперш павінна насіць духоўны характар. Разам з тым, у апошнія часы праяўляюцца тэндэнцыі больш вонкавай, чым духоўнай яго падрыхтоўкі і святкавання. Светам валодаюць грошы, дух спажывальніцтва і няправільна зразумелая свабода. Гандлёвыя цэнтры яшчэ перад адвантам распачынаюць святочны распродаж, і мы вельмі лёгка паддаёмся на гэтую спакусу. Усё гэта вядзе да таго, што шопінг, закупы, матэрыяльныя справы і застоллі займаюць больш важнае месца, ніж духоўныя. Мы вяртаемся ўсё часцей да воклічу старажытных рымлянаў «Панем эт цирценес» – хлеба і відовішчаў. Вірус спажывальніцтва і задавальненняў разбурае наша маральнае жыццё і хрысціянскія традыцыі, бо мы не дазваляем Езусу сваёй ласкай нарадзіцца ў нашых душах, і Ён не прысутнічае ў нашым жыцці. У той жа сам час Бог прапануе значна большую перспектыву, ніж супермаркет. Матэрыяльныя каштоўнасці ці задавальненні, а менавіта вечнасць, да якой нас вядзе Езус Христус, свята нараджэння якога мы сёння адзначаем. Адзначаючы свята Божага нараджэння, мы вызнаём веру ў тое, што Бог уцелавіўся і ўвайшоў у гісторыю чалавецтва. У ім неба з'ядналася з зямлёй, сувязь паміж боскім і чалавечым стала блізкай. Нездарма святы апостол Павел кажа, што Христос – гэта вобраз небачнага Бога. У той жа час сучаснаму чалавеку, які ўсё часцей жыве так, як быццам Бог не існуе, нелёгка прыняць праўду богаўцелаўлення. Тым не менш, у сучаснай секулярнай культуры чалавецтва адзначае свята Божага нараджэння. Сведчыць пра гэта летазлічэнне, якое бярэ свой пачатак ад нараджэння Езуса. Сведчаць папулярныя калядныя канікулы, канцэрты, практыка святочных віншаванняў і гэтак далей. Таму, нягледзячы на негатыўны ўплыў секулярызму, мы святкуем праўду нашай веры, што Бог стаўся адным з нас. Ён быў прадказаны прарокамі. Кожнае слова Святога Пісання вядзе да яго, і ўсё знаходзіць у ім сваё завяршэнне. Дзякуючы святкаванню Божага нараджэння, мы ізноў становімся перад таямніцай прыйсця Бога ў свет у чалавечым целе. Евангельскі аповед пра нараджэнне Хрыста ўжо 20 стагоддзяў зачароўвае сэрцы людзей, яслі з немаўляткам Езусам, з Маріяй, Юзафам і хатнімі жывёламі, пастушкі, анёльскія хоры, бэтлеемская зорка. Гэта ўсё так прыгожа і так захапляе, што мы становімся падобнымі да дзяцей. Таму мы з радасцю паўтараем словы Евангелля. Нарадзіўся сёння ў горадзе Давіда збаўца, якім ёсць Христус Пан. У свята Божага нараджэння мы пытаемся сябе, кім ёсць збаўца? Толькі адзінародным Божым Сынам, тым, хто збавіў нас ад граху? Ці на гэтым яго заданне завяршылася? У наш час адыходу ад Бога, духоўных каштоўнасцяў і імкнення да самадастатковасці, а таксама ў час шматлікіх крызісаў мы лепш, чым калі-небудзь адчуваем патрэбу ў збаўцы. Сітуацыя, у якой знаходзіцца свет, з чыста чалавечага погляду здаецца трагічнай. І мы ўсё больш пераканоўваемся, што без Божага ўмешательства не зможам вырашыць нашых праблем. Завяршаецца пастырскі год сям'і, як крыніцы радасці і надзеі моладзі.
На працягу гэтага часу мы засяроджваліся над праблемай сям'і, якая з'яўляецца падмуркам грамадства і якая, на жаль, знаходзіцца ў крызісе. Большасць сем'яў знаходзіцца ў разводзе, таму падмурак нашага грамадства нетрывалы, а гэта не абяцае яму добрай будучыні, бо дзеці застаюцца без належнай апекі і выхавання абодвух бацькоў. Хто іх сёння выхоўвае? Не сям'я, а вуліца і сродкі масавай камунікацыі, інтэрнэт, фэйсбук, інстаграм, радыё і тэлебачанне лідзіруюць у фармацыі маладога пакалення. Але якія каштоўнасці яно там знаходзіць? Чым яно захапляецца? Ці в гэтым ведаюць бацькі, якія заняты праблемамі працы і ўзаемаадносін? У выніку дзеці ізалююцца і становяцца залежнымі ад сучасных тэхналогій і амаральных звычак. Яны ў раннім узросце распачынаюць нязгоднае з Божым законам сексуальнае жыццё, ужываюць алкаголь, прымаюць наркотыкі, нецэнзурна выслаўляюцца і гэтак далей. Завоблачныя лічбы падае статыстыка абортаў. Колькі зачатых дзяцей не ўбачыла сонечнага святла ў годзе, які завяршаецца. А якія перспектывы ў тых, хто нарадзіўся? Мы павінны шанаваць жывёл і годна ставіцца да іх. Але ці не здзіўляе нас тое, што за забіццё сабакі нас могуць пакараць, а забойства дзіцяці ва ўлонні маці дазволена? Гэтыя і падобныя пытанні мы павінны задаваць сабе і шукаць на іх адказу, калі хочам мець шчаслівую будучыню, бо сям'я, якая павінна быць санктуарыем жыцця, на жаль, перамяняецца ў месца самагенацыду нацыі. Амаральная сексуальная адукацыя ўсімі праўдамі і няпраўдамі прасоўваецца ў навучальныя ўстановы. Гендерная ідэалогія прапагуе права выбіраць пол, які замест біялагічнага навязвае чалавеку секулярная культура. Касцёл вельмі ясна і недвузначна выступае супраць такой, нязгоднай са святым пісаннем і нашай хрысціянскай традыцыяй чужой ідэалогіі, наступствы якой могуць быць катастрафічнымі. Прапаганда аднаполых саюзаў сведчыць аб тэндэнцыях адыходу ад традыцыйнай, Богам створанай мадэлі сям'і як адзінага саюзу мужчыны і жанчыны. Касцёл рашуча выступае супраць насілля ў сям'і, аднак ён не можа пагадзіцца на прапановы, якія супярэчаць хрысціянскім традыцыям і абмяжоўваюць бацькоў у правах, якія яны атрымалі ад Бога. Менавіта выхоўваць дзяцей згодна з прынцыпамі Евангелля і ў паслухмянасці. У той жа час дзецям прапануюцца правы, якія не адпавядаюць нашай культуры. Такія тэндэнцыі вядуць у бездань. Нездарма папа Бенедыкт XVI кажа, што свет без Бога з'яўляецца светам без значэння. На вялікі жаль, у сучасным, асабліва заходнім грамадстве, Бог не прысутнічае і не можа нічога сказаць. Таму такое грамадства з'яўляецца грамадствам згубленага чалавека. Таму мы, як хрысціяне, павінны сказаць нашае рашучае «не» антыхрысціянскім тэндэнцыям. Людзі без веры вельмі бедныя. Нават калі з'яўляюцца матэрыяльна багатымі, яны асуджаны на адчай і безнадзейнасць. У той жа час мы, як веруючыя, не толькі маем надзею, але жывём ва ўпэўненасці, што з намі адзіны збаўца свету учора, сёння і ва ўсе часы. Ён прыйшоў у наш свет духоўнай цемры, хлусні і граху, як слабое дзіця, і адначасова, як усемагутны Бог. Сын Божы прыйшоў, каб збавіць нас з грахоўнага рабства і чыніць гэта далей. Прыйшоў, каб захаваць ад тых, хто разбівае сем'і, забівае народжанае і ненароджанае жыццё і распаўсюджвае антыхрысціянскія ідэалогіі. З мэтай супрацьстаяць такім тэндэнцыям найперш неабходна нашае асабістае навяртанне. Гэта азначае змена жыцця і мыслення, а таксама моцная вера ў Бога, а не ў нейкія дэманічныя сілы зла і хлусні. У ноч Божага нараджэння ангел сказаў пастушкам: «Не бойцеся». Сучасны чалавек і сёння мае пачуццё апраўданай боязі. Аднак словы анёла «не бойцеся» адрасаваны таксама і людзям нашага часу. Падобна як 20 стагоддзяў таму яны былі скіраваны да пастушкаў. Калі ў сучасным свеце існуе вялікая колькасць пагрозаў,
То як не бояться, спитається хтось? Адказ простий. Ми отримали збавцю, який не покидає нас одних і завсёды боронить. Пророк Исаия каже, не бояться, бо Бог откупил нас, Бог наш збавця. Это самая великая радость и единое решение всех наших проблем. Мы маем збавцю. Иисус каже, я з вами во все дні аж до скончання веку. А коли Он з нами, то і ми повинні бути з Ним, бо в Його були включені у сакраменті хресту. Тому нема і не може бути такої небезпеки, від якої Ісус не мог би нас вирятувати. Бо коли Бог з нами, то хто супроти нас? Однак для этого найперш ми самі повинні звернутися до Бога. У Старим Заповіті читаємо, коли вибраний народ навертався, то Бог оказував йому свою милосердність. А коли відмовлявся від Божого закону і схилявся до ідолопоклонства і оккультизму, наступали війни, покарання, катаклізми і тому подобне. Тому нам зостається один шлях – шлях покаяння, шлях прийняття Божого закону, шлях сиходу з дороги греху і самознищення. У сучасному світі оборона правди і боротьба за християнські коштовності потребує надзвичайного героїзму. Дякуй Богу, у нас скончився час ганення на віру. Ніхто і нікому не забороняє молитися і ходити у костел. Однак наступає час ганення у білих пальчатках, коли так можна сказати, що вже особливо відовочно у шматликих європейських країнах. Демократичним способом парламенти приймають незгодні з Божим правом закони, забороняється публічно виказувати свої відносини до віри, вона висміюється, відбуваються акти блюзнерства, профанації і знищення релігійних символів. Чиниться все це найчастіше на підставі правов чоловіка на абсолютну свободу і толерантність без моральної відказності. Старожитний римський юрист Цицерон казав, «Суммум юс, сумма ін'юрія», що означає, вершина закону з'являється вершиною беззаконня. Тому самая великая толерантность становится вершиней нетолерантности. Сьогодні чоловічество переживає небывалий тиск сатаністських силів, які розбурають установлений Богом моральний порядок. І справді, пропагандувати аморальні справи становиться нормою, а моральні – проблемою. У виніку чого наступає систематична моральна деградація чоловіка, сім'ї і цілих народів, об чим свідчить щоденне життя. Костел отримав від Єсуса місію обвіщення Євангелія всьому чоловічеству, і ніхто, так само і люди нетрадиційної сексуальної орієнтації, не можуть бути позбавлені можливості почути добру новину. Однак у той же час, у ім'я вірності нашому християнському покликанню, ми повинні обвіщати повне Євангеліє, не тільки частку Євангелія, не тільки, може, те, яке ми сьогодні почули пригожі співи аньолів, дитятка Єсус у Бетлеємі, пастушки і так далі. Ми повинні обвіщати повне Євангеліє, не виключаючи його потребувань. Інакше ми будемо красти у себе і у інших об'явлену Богом правду. Пошана для особ нетрадиційної сексуальної орієнтації не може вести до прийняття такої ідеології, яка імкнеться перевернути християнські звичаї з ног на голову і учинити революцію у галині моральності. Така революція розмахує штандаром свободи, але в речаїсності приносить духовне спустошення людям, як каже Папа Францишек. Це особливо важливо у наш час, коли назирається гостре супротистояння Божої правди з неязичництвом, і коли ми, як християни, становимося перед необхідністю радикального етично-релігійного вибору, заховати вірність в ученню Христа чи ігнорувати його. Про служення Костьола Христос приходить до нас, так само, як 20 століття тому прийшов у Бетлеємі. І він нічого не відбирає, а тільки узбагачає духом мудрості і любові, духом милосердності і тривалості, а так само одарує супокоєм, радостью, щастям і новою надією. Тому необхідно відкрити двері Христу, бо тільки в нім ми зможемо познати самих себе, як закликає святий Ян Павел II,
якому присвячений наступний пастирський год на Білорусі. Дорогі брати і сестри, суайчинники, люди доброї волі, віншую вас радісним і збавчим святом народження Христова. Віншую усіх християн, які разом з нами сьогодні його відзначають. Со словами віншування звертаюся до наших братів і сестер православних, які праз 2 тижні будуть відзначати свято Божого народження. Віншую усіх людей доброї волі. Син Божий стався чоловіком, каб ми у виміренні Божої ласки сталися богами. Тому не будьмо боятися у метусні сучасного світу і святочних клопотів знайти час для Єсуса. Не будьмо боятися прийняти його в наше серце. Не будьмо боятися, бо світло Бетлеємської зорки дає нам нову надію, навіть насуперек надії. Со святом Рождества Христова і надходячим Новим годом, доручаючи всіх вас опеці Богородиці, яка народила світу Збавцю, ділюся з вами традиційною оплаткою і своє святочне зичення умацовую благословлення у ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Цяпер, пасля прамоўленага арцыбіскупам Тадэвушам Кандрусевічам слова пастыра, удзельнікі святой імшы ў касцёле Маці Божай Фацімскай у Жодзіне урачыста вызнаюць сваю веру. Сімвал веры – гэта дакладная фармулёўка сутнасці хрысціянскага веравучэння, складзеная і зацверджаная на першых сусветных саборах. Вызнанне веры кожны прамаўляе ад свайго імя у форме першай асобы – веру, што на лаціне гучыць як крэдо. У сімвале веры вернікі вызнаюць прыйсце Хрыста у целе у гэты свет. У першых стагоддзях існавалі ерасі, якія ставілі пад сумнеў гэты факт. Цяжка было людзям зразумець тое, што усімагутны Бог, Творца, прымае чалавечае цела і сам становіцца адным са сваіх стварэнняў. Аднак менавіта гэта было Божым планам, прадказаным прарокамі, дзякуючы чаму Бог збавіў нас ад граху і смерці. До Бога Отца, який так полюбив свет, что спасла одинородного своего Сына, звернемся со щирыми молитвами.
Молимся за касцёл. Боже, сторожы свой касцёл і ўмацоў яго сваёй ласкай, каб ён быў любяшай міласэрнай маці, сакраментам паўсюднага збаўлення і знакам надзеі для сучаснага, поўнага небяспечных выклікаў свету. Пасля вызнання веры ўзносяцца просьбы заклікі агульнай малітвы, або, як яе яшчэ называюць, малітвы вернікаў. Яна з'яўляецца адказам супольнасці на пачутае Божае Слова. Гэтыя просьбы гучаць цяпер. Молимся за кіраўнікоў дзяржаў і за ўсіх, хто павінен прымаць адказныя палітычныя рашэнні. Дабы они под Божьим покровительством принимали решения, уважая достоинство каждой личности, заботясь о всеобщем благополучии, о мире и справедливости. Просьбы малітвы вернікаў гучаць на розных мовах, і такім чынам выражаецца паўсюдны характар каталіцкага касцёла. Пасля кожнага закліку малітвы вернікаў хор спявае словы «Кірые элейсон». Молимся за тых, хто не можа сустрэць Божае нараджэнне разам са сваімі блізкімі. We pray for those who through immigration, illness, or other personal reasons are separated from family or homeland this Christmas, that God's love will sustain them. Старажытны заклік «Кірие элейсон» у перакладзе з грэцкай мовы азначае «Пане, змілуйся». Гэта адна з самых старажытных малітваў касцёла. За сім'ї. Najlepszy Ojcze, prosimy Cię za rodziny dotknięte przemocą, nałogami i innymi zranieniami, aby każdy z ich członków mógł doświadczyć uzdrowienia i pokoju z serca. Молимся за хворих, асабліва за хворих на онкологію. Prions pour ceux qui subissent des examens et traitements pour le cancer, pour tous ceux qui ont besoin de guérison, de consolation, d'espoir et de paix. Молимся за нашу батьківщину Білорусь і за усіх нас. Няхай добры Бог благословіць яе, каб яна была батлеемам нашага часу, у які прыходзіць Езус са сваёй ласкай. Няхай Ён захавае нас ад усялякага зла і благословіць наше жыццё да апошняй хвіліны. Боже наш Ойче ў небе, пачуй нашыя просьбы, якія мы складаем да Твайго нябеснага трона, праз Христа, Пана нашага. Дарагія сябры, цяпер у Жодзіне, у касцёле Маці Божай Фацімскай, адкуль канал «Беларусь-1» вядзе прамую трансляцыю урачыстай святой імшы у ноч Божага нараджэння, распачынаецца другая частка гэтай літургіі. Яна называецца эўхарыстычнай літургіяй. Эўхарыстыя у перакладзе з грэцкай мовы, на якой, дарэчы, было напісана Евангелие, азначае падзяка. Хрысціяне з даўніх часоў акрэсліваюць гэтым словам святую гасціну, у якой касцёл прыносіць у ахвяру нябеснаму Отцу цела і кроў Езуса Хрыста у постаці хлеба і віна. Цяпер арцыбіскуп Тадевуш Кандрусевіч прымае ахвярныя дары хлеба
і віна, якія падае яму дыякан, і на алтары падчас малітвы пераісточання хлеб і віно стануць сапраўднымі целам і крывёю Хрыста, таго самага Хрыста, які 2000 гадоў таму нарадзіўся ў Бэтлееме. Сімвалічна, што назва месца нараджэння Езуса Хрыста Бэтлеем перакладаецца з габрэйскай мовы як «дом хлеба». Мы ўжо казалі пра тое, што ўвечары напярэдадні Божага нараджэння вернікі таксама дзеляцца паміж сабою хлебам, распачынаючы куццю дзяленнем аплаткамі, абменьваючыся пры гэтым святочнымі пажаданнямі. Гэта традыцыя нагадвае пра тое, што Езус Хрыстус нарадзіўся ў Бэтлееме для таго, каб стаць хлебам жыцця для ўсіх людзей. Арцыбіскуп Тадеуш Канрусевич акадзіў алтар з ахвярнымі дарамі хлеба і віна. Толькі што дыякан акадзіў арцыбіскупа Тадеуша, а ў яго асобе ўсё прысутнае на эўхарыстыі духавенства, якое ў асобе самога Хрыста складае Богу ахвяру эўхарыстыі. Цяпер дыяканы акаджваюць таксама Божы народ, бо кожны хрысціянін пакліканы выконваць таксама і святарскае служэнне, прыносячы Богу ахвяру малітвы і ўчынкі любові. Ахвяру прыняў Бог Отец Усемагутны. Нехай будзе Табе, Пане, прыемнай нашая ахвяра, якую складаем Табе ў гэтую святую ноч Христовага нараджэння, каб праз таемнічае перамяненне дароў, у якім мы атрымалі ўдзел у боскасці Твайго Сына, у якім наша чалавечая натура паядналася з Табою, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Пад з вагамі. О гору серцехи. Подякуєм Пану Богу нашому. Што бачылі, як дыякан зняў з арцыбіскупа маленькую шапачку, якую носяць усе біскупы нават падчас святой імшы. Толькі ў самы важны момант, які распачынаецца менавіта цяпер, біскуп застаецца з непакрытаю галавою, што азначае найвышэйшую пашану да Бога, які ў гэты момант прыходзіць на алтар. Ва ўступе да канона або эўхарыстычнай малітвы, які на лаціне называецца прэфацыяй, цяпер арцыбіскуп запрашае вернікаў узнесці сэрцы да Бога і скласці падзяку ў малітве, якую ён ад імя ўсёй супольнасці скіроўвае да Бога. Мы дзякуем Богу за яго Сына, які асвятліў свет сваім прыйсцем на зямлю і сваёй прысутнасцю ў эўхарыстыі дазваляе нам удзельнічаць у сваім бостве. Хорами анёлов прославляем Тебе, разом с ими ускликаючи. Праз спеў вернікі далучаюцца да малітвы
выконваючы такім чынам сваё пакліканне да усеагульнага святарства Божага народа. Сэнс эўхарыстычнай малітвы, якая цяпер адбываецца ў тым, каб уся супольнасць вернікаў з'ядналася з Хрыстом у вызнаванні веры і ў прынясенні ахвяры. Таму мы ўсе слухаем эўхарыстычную малітву з пашанаю і ў маўчанні, і духоўна таксама далучаемся да яе. Крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целом и кривёю нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з гэтага усе, бо гэта ёсць тело мое, якое за вас будет выдано». Подобним чином по вечері узяв келіх, знов Тебе подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Берите і пійте з його усе, бо гэта ёсць келіх криві моєї, нового і вечного заповіту, якая за вас і за многих буде пролита дзеля адпушчення грахов. Гэта чиніце на мою пам'ять». Это великая таємниця веры. Вспоминаючи смерти з мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, що учинив нас годними стоять перед Тобою і служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете, удосконали его в любови разом с нашим папом Франтишком, бискупом нашим тут присутным Тадеушем, бискупом Юрием, бискупом Александром и всем духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули на надії воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці дійшов з гэтага свету, і дозволим убачить святло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел у житті вечным, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами, со святым Станиславом Попшинским, благословленным Юрием Атулевичем, благословленными Антонием Ляшевичем и Юрием Каширой, и усими святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ім'ю ми хвалили і прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Прос Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, раз усе веки вечные. Молимся, да Отца Небесного, як нас навчив Єсус Христос. Цяпер, калі на алтары пад выглядам хлеба і віна знаходзіцца жывы Езус Христус, вернікі разам спяваюць малітву, якой Ён сам навучыў сваіх вучняў. Гэта малітва «Ойча наш», у якой мы асмельваемся называць Бога нашим Айцом, таму што Езус Христус, прыйшоўшы на зямлю, стаўшы чалавекам, стаў адным з нас, стаў нашым братам
і такім чынам вярнуў людзям страчаную імі праз грэх ласку Божага сыноўства. Пасля малітвы «Ойча наш» усе ўдзельнікі святой імшы абмяняюцца знакам міру, супакою, вітаючы адзін аднаго як братоў і сясцёр у Хрысце, якія маюць аднаго Айца ў небе. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дні наші, допоможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и престя збавцы нашего Иисуса Христа. Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, или на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, який живешь и володаришь на веки вечные. Супокой погана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Мы бачым, як вернікі, прысутныя на святой імшы ў Жодзіне у касцёле Маці Божай Фацімскай, вітаюць адзін аднаго прывітаннем міру, супакою і любові. Тым часам арцыбіскуп ламае госты, якія з хлеба перамяніліся ў цела Хрыста, і кавалачак адной з іх дадае ў віно з вадою, якія перамяніліся ўжо ў кроў Хрыста. Гэтае з'яднанне цела і крыві азначае жывую прысутнасць Хрыста ў сакраменце Эўхарыстыі, у гэтым найвялікшым хрысціянскім таінстве. Вось баранок Божий, вось той, який бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Распачынаецца абрад прыняцця святой камуніі. Святую камунію будуць удзяляць 4 распарадчыкі. Камунію будзем прымаць, падыходзячы ў працэсіі да алтара і склаўшы рукі на сэрцы. 2 распарадчыкі будуць удзяляць камунію каля алтара, 3 з правага боку ад мяне, 4 распарадчык падымецца на хоры і потым выйдзе да ўваходу ў касцёл і на вуліцу. Хто не зможа прыняць камунію, будзе такая магчымасць пасля святой імшы. Арцыбіскуп удзяліў камунію, прычасціў 2 дыяканаў, і цяпер святары і дыяканы пойдуць удзяляць камунію вернікам. Адзін са старажытных хрысціянскіх мучанікаў, святы Ігнацый з Антыёхіі, кажа, што ў Эўхарыстыі мы ламаем адзін хлеб, які з'яўляецца ежай несмяротнасці, лекам, каб мы не памерлі, але жылі ў Езусе Хрысце назаўсёды. Цяпер ужо і вернікі прымаюць святую камунію. У перакладзе з лацінскай мовы слова «комуніо» азначае «еднасць», «яднанне». У святой камуніі, у Эўхарыстыі найбольш поўна здзяйсняецца наша еднасць з Хрыстом і Яго касцёлам, Яго містычным целам,
дзе ўсе паасобныя члены з'яўляюцца адным жывым арганізмам, аб'яднаным пад адным галавою – Хрыстом. Святая камунія ахоўвае і аднаўляе жыццё ў Божай ласцы, атрыманае падчас сакраменту хросту і ўмацаванае ласкаю Святога Духа ў сакраменце канфірмацыі. Цела Хрыста дазваляе вернікам, якія яго прымаюць, узрастаць у любові да Бога і да бліжняга. Умацоўваючы нас у любові, камунія здымае лёгкія грахі і захоўвае ад смяротных грахоў у будучыні. Касцёл рэкамендуе сваім вернікам, якія ўдзельнічаюць у святой імшы, прымаць святую камунію з належнай падрыхтоўкай, прадпісваючы рабіць гэта не менш за 1 раз на год. Каб прыняць святую камунію, неабходна быць у поўнай еднасці з касцёлам і не мець на сумленні цяжкага граху. Той, хто ўсведамляе, што ўчыніў цяжкі грэх, павінен спачатку прыступіць да таінства споведзі, вызнаць свае грахі перад святаром. Споведь, якая называецца яшчэ сакраментам пакаяння і паяднання, з'яўляецца лекам для душы і адзіным звычайным сродкам адпушчэння грахоў. У заходняй хрысціянскай традыцыі ў рыма-каталіцкім касцёле прынята прымаць камунію ў адной эўхарыстычнай постаці пад выглядам хлеба. Касцёл вучыць нас, што ў кожнай часцінцы эўхарыстычных постацяў і хлеба, і віна рэальна і сутнасна прысутнічае ўвесь Хрыстус. Таму вернікі, якія прымаюць камунію толькі ў постаці хлеба, у поўнай меры прымаюць у сваёй сэрцы жывога Хрыста і не пазбаўленыя ніякіх ласкаў у параўнанні з тымі, хто прымае эўхарыстыю ў 2 постацях – і хлеба, і віна. Шаноўныя тэлегледачы, нагадваю, што мы з вамі прысутнічаем на ўрачыстай святой імшы ў ноч Божага нараджэння. Гэтую цэлебрацыю узначальвае арцыбіскуп Тадзеуш Кандрусевіч, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі. Святочнае набажэнства адбываецца ў сучасным, пабудаваным на пачатку 2000-х гадоў касцёле Маці Божай Фацімскай у Жодзіне. На пачатку гэтай святой імшы арцыбіскуп Тадзеуш Кандрусевіч благаславіў батлейку, сімвалічныя яслі, у якія паклаў фігурку нованароджанага Хрыста. Батлейка або сімвалічныя яслі – гэта імправізаваная карціна, якая прадстаўляе нам той аповед евангелістаў пра нараджэнне Езуса Хрыста. Папа Францішак назваў батлейку жывым Евангелем. Мы бачым, што Езус Хрыстус нарадзіўся не ў каралеўскім палацы, а ў бедным хляве. Юзаф і Марыя беспаспяхова шукалі месца ў заездах Бэтлеема, але былі адтуль прагнаныя негасціннымі гаспадарамі. Змучаныя, яны нарэшце знайшлі прытулак у пячоры, дзе змяшчаўся загон, у якім тамтэйшыя жыхары трымалі хатнюю жывёлу. Евангеліст Лука, які падрабязна апісвае нараджэнне Хрыста ў Бэтлееме, і мы чулі чытанне гэтага Евангеля, не ўзгадвае, якія менавіта жывёлы прысутнічалі пры гэтай вялікай падзеі. Але традыцыйна мы бачым у батлейцы уласцівых для Палестыны хатніх жывёлаў – вала і асла, якія сваім дыханнем саграюць немаўлятка, пакладзенае ў яслях у гэтай кармушцы для ската на сене. Часам у мастацкіх вобразах, якія выяўляюць нараджэнне Хрыста, а таксама ў нашых батлейках можна ўбачыць ягнятак, козаў, птушак. Пры гэтым персанажамі каляднай батлейкі ніколі не становяцца коні, якія ў старым запавеце з'яўляюцца вайсковымі жывёламі і сімвалам вайны. Не ўбачым мы ў батлейцы таксама вельмі папулярных у нашай хатняй гаспадарцы свіней, бо ў Палестыне яны лічацца нячыстымі жывёламі. Асаблівае значэнне ў хрысціянскай сімволіцы, канешне, мае ягнятка. Менавіта ягня спажывалі сыны ізраільскага народа ў свята Пасхі.
Як кажа Біблія, кроў ягняці, якой былі памазаныя вушакі дзвярэй дамоў, дзе жылі прадстаўнікі ізраільскага народу ў егіпецкай зямлі, ацаліла іх ад згубы, што знішчыла ўсіх першародных у Егіпце. Святы Ян Хрысціцель, да якога Езус Хрыстус прыйшоў хрысціцца на пачатку свайго грамадскага служэння, кажа: «Вось ягнё Божае». А святы Ян Багаслоў у сваіх прарочых бачаннях, сузіраючы нябесны Єрусалем, бачыць у ім уваскрослага Хрыста ў выглядзе ягняці, забітага, але зноў жывога. Менавіта яго крывёю, пралітаю на крыжы, мы былі збаўленыя ад вечнай смерці, як калісьці ізраільцяне ў Егіпце. Таму ягня цяпер таксама з'яўляецца неадменным сімвалам каляднай батлейкі. Мы бачым, што на Эўхарыстыі прысутнічае адзін з найстарэйшых святароў у Беларусі, ксёндз Юзаф Пятушка. Гэты святар, які належыць да манаскай супольнасці ксяндзоў Марыянаў, ужо больш за 60 гадоў абвяшчае людзям праўду аб нараджэнні Хрыста, яднае іх у сакраментах з Богам. У наступным годзе ксёндз Юзаф Пятушка, якога мы толькі што бачылі, адзначыць 90-гадовы юбілей. Касцёл, у якім мы знаходзімся, гэта сучасная святыня, пабудаваная на пачатку 2000-х гадоў. Гэта касцёл Маці Божай Фацімскай у адным з найбуйнейшых прамысловых цэнтраў нашай краіны, у Жодзіне, дзе на заводах будуюць магутныя самасвалы белазы, вядомыя ва ўсім свеце. Цяпер гучыць яшчэ адзін гімн, гімн Тэдэум, «Цябе, Бога, праслаўляем». Практычна ў кожнай мясцовасці Беларусі ёсць святыні ў гонар Маці Божай. Самая вядомая з іх знаходзіцца ў Буцлаве, мястэчку ў Мядзельскім раёне Мінскай вобласці. Там штогод у першыя выходныя ліпеня збіраюцца дзясяткі тысяч вернікаў, як католікаў, так і праваслаўных, якіх яднае адна любоў да адзінай для нас усіх Багародзіцы. Многія з пілігрымаў, асабліва моладзь, ідуць у Буцлаў пешкі, пераадольваючы часам не 100 кіламетраў, як, напрыклад, пілігрымы з Брэста. Год таму урачыстасць у гонар Маці Божай Буцлаўскай, ліпеньскі буцлаўскі фэст, была ўключана Арганізацыя Аб'яднаных Нацый па пытаннях адукацыі, навукі і культуры ЮНЕСКА ў рэпрэзентацыйны спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны ўсяго чалавецтва. А ў далёкім 1917 годзе Маці Божая у партугальскім мястэчку Фаціма аб'явілася 3 дзеткам-пастушкам. Хлопчык і 2 яго сястрычкі бачылі Багародзіцу і размаўлялі з ёю. Яна прадказала дзецям страшэнныя бедствы, якія чакаюць увесь свет, калі людзі не навернуцца і не пачнуць жыць у згодзе і любові, так, як гэтаму вучыць іх Езус Хрыстус. З'яўленні Маці Божай у Фаціме працягваліся кожны 13-й дзень месяца з мая па кастрычнік 1917 года. Апошняе аб'яўленне адбылося 13 кастрычніка. Тады шматтысячны натоўп стаў сведкам незвычайнай прыроднай з'явы, якая потым атрымала назву «Цуд сонца». Людзі бачылі, як сонца ў небе пачало як быццам скакаць і танчыць. Дарэчы, тое апошняе з'яўленне Маці Божай у партугальскім мястэчку Фаціма і цуд сонца адбываліся незадоўга да крывавага перавароту ў Расіі, так званай кастрычніцкай рэвалюцыі, што прывяла да ўлады бальшавікоў, якія пачалі апантана змагацца з рэлігіяй. Таксама і на тэрыторыі Беларусі бязбожны савецкі рэжым вёў бязлітасны пераслед веры і вернікаў, знішчаў і закрываў святыні. Аднак у Фаціме Дзева Марыя прадказала нашаму народу навяртанне, адраджэнне веры і духоўнасці.
Нездарма адна з першых пабудаваных ужо ў незалежнай Беларусі каталіцкіх святыняў тут, у Жодзіне, была асвячана першым і адзіным беларускім кардыналам Казімірам Свёнткам менавіта пад тытулам «Маці Божай Фацімскай». 2 гады таму, калі ў Беларусі ва ўсім свеце шырока адзначалася стагоддзе фацімскіх аб'яўленняў, арцыбіскуп Тадэвуш Кандрусевіч абвясціў жодзінскі касцёл санктуарыем Маці Божай Фацімскай. Кіруючыся да святыні, на тэрыторыі касцёла знаходзіцца крыж. Пры ім мы бачым невялікае дрэўца, тое, што засталося ад спіленага невядомымі вандаламі крыжа. Гэта напамін пра тое, што першы крыж, пастаўлены на месцы будучай святыні, быў спілаваны літаральна праз некалькі тыдняў невядомымі людзьмі. Тым не менш, святыня гэтая была збудаваная і цяпер з'яўляецца цэнтрам духоўнага жыцця ў вялікім прамысловым горадзе Жодзіне. Пане наш Боже, дозволь нам з радостью святкаваць нараджэнне нашага Адкупіцеля і годным жыццём заслужыць лучна зіму небе, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Са словам віншавання да нас звернецца прадстаўнік праваслаўнай царквы. Ваша эксцелленция, дорогие айцы, дорогие браты и сестры, примите шчырыя сардэчныя віншаванні со святом Божьего нараджэння от митрополита Минского и Заславского Павла, патриарша экзарха ўсей Беларуси и от усёй белорусской православной церквы. Мы шчыра віншуем вас и жадаем радостных и духовных дзён святочных, калядных, каб мы сапраўды пачулі гэтую радасць явлення Бога у нашым свеце. Мы бачым, у яслях ляжыць Ісус Христос, і Ён ляжыць такі прыгожы з аднаго боку, а з другога боку Ён поўны любві да кожнага з нас, але Ён не толькі гэтую моц і любоў да нас праяўляе, але Ён і жадае, каб кожны з нас прыняў Яго ў сваё сэрца і таксама напоўніўся гэтай любоўю і гэтым пакоем, які ёсць у Яго. І мы ведаем з вами, што чалавек створаны па вобразу Божаму, у свой час саграшыў, і Ісус Христос прыйшоў для таго, каб замяніць закон сатаны, які прыняў Адам і ўсё чалавецтва пасля яго, на закон Божы, каб адрадзіць чалавечую прыроду. А чалавек, які прыме Христа і закон Божий, ён павінен і ўвесь сусвет таксама прывесці да Богу. Таму на нас ляжыць вялікая адказнасць за весь сусвет. І таму чалавек, як валадар гэтага свету, бо ён ад Бога мае такую ўладу і моц, ён павінен перш за ўсё адрадзіцца сам, прыняўшы Христа Збаўцу, а потым увесь свет прывесці да Богу. І вось гэта нам вельмі важна памятаць кожны дзень свайго жыцця, каб мы усе разам, бо ўсё чалавецтва мае адну прыроду і павінны усе разам ісці да Бога і
напаўняцца радасцю, вялікай радасцю існавання, суіснавання разам з Богом і збаўцай. І няхай гэтая вялікая радасць напаўняе ваши сэрцы і душы увесь святочны час і потым усё вашее жыццё. Амінь. Со словом віншавання до нас звярнуўся прадстаўнік беларускай праваслаўнай царквы протоіерэй Александр Шымбалёў, намеснік старшыні сінадальнага аддзела беларускага экзархата па ўзаемаадносінах царквы і грамадства. Старшыня Жодзінскага гарвыканкама. А цяпер паслухаем слова мясцовых уладаў. Уважаемый ксёндз архиепископ Тадеуш Кондрусевич, уважаемые верники католического храма, от имя Жодзінского городского выканаўчага комитета дозвольте шчыра павіншаваць вас з нагоды цудоўнага свята Божага нараджэння. Мы вельмі рады, што менавіта наш санктуарый Маці Божай Фатімскай стаў галоўнай пляцоўкай гэтага святочнага богослужения, трансляция якого отбывается на всю Беларусь. Наша краіна и наш город з'яўляецца утульным домом для вернікаў розных конфессий и у тым ліку для католиков. И это святочное богослужение найлепшае пацверджанне гэтаму. Мы прыкладаем усе намаганні, каб стварыць умовы для годнага жыцця жыхароў нашага горада і шматлікіх яго гасцей. Божае нараджэнне – адно з галоўных свят для хрысціян усяго свету, якое адбываецца і аб'ядноўвае усіх нас і дае магчымасць дакрануцца да галоўнага цуда нараджэння. Няхай урачыстае свята стане для нас усіх сімвалам шчасця і дабрабыту. Падорыць цеплыню сустрэч і сяброўскія адносіны. Няхай адыдуць у мінулыя праблемы, крыўды, а ў нашых дамах і сем'ях будзе згода і дабрабыт. Ад усяго сэрца жадаю усім моцнага здароўя, удачы, аптымізму, добрага настрою, са святам усіх. Толькі што мы пачулі віншаванне Дмітрия Васильевича Заблоцкага, старшыні Жодзінскага гарвыканкама. Віншаванне арцыбіскупу Тадеушу складуць мясцовыя парафіяне. Дарэчы, на гэтай святой імшы прысутнічалі і іншыя прадстаўнікі мясцовых уладаў. От усей нашей супольности парафии Маці Божай Фатімскай у городе Жодзіна падзякаваць Пана Бога за тое, што даў магчымасць сёння сустрэць нараджэнне Езуса Христа разам з ксяндзом арцыбіскупом Тадеушем Кондрусевичем. Ад імя ўсіх жодзінскіх парафіянаў з віншаваннямі звяртаецца кіраўнік парафіяльнай рады Константин Барановский. По-перше, конечно, это люди. И приемно значит, что с каждым годом растет колькость верников в нашем костеле, особенно среди молоди и детей. Вспомним также и тренд нашего города, а может и всей Беларуси, это наш автомобильный завод «БелАЗ», на яким працуе много наших прихожан. Некалькі гадоў назад яны збудавалі самы моцны ў свеце грузавік, які можа весці 450 і болей тонн грузу. Ваша эксцелленция, мы можем только уявить, який тяжар ляжит на ваших плечах. Таму хочам уручыць вам такі сімвалічны подарок, руль от 450-тоннага «БелАЗа». И пожадать вам, как вы моцна трымали и кіравали долгие годы процессом развития и досконаления костела в Беларуси. Амин. Старшыня парафіяльнай рады Барановский Константин Владимирович уручыў арцыбіскупу Тадеушу сімвалічны падарунак, руль ад шматтоннага
грузавіка «БелАЗ» як сімвал таго вялікага цяжару, які ускладзены на плечы нашага арцыпастыра, які ўжо 30 гадоў з'яўляецца біскупам. Сегодня вельми модное слово «круто», а руль – это круто. Руль 4 мы ведаем, для чого потрібна. Тут так відбулося, я некілька годів, не пам'ятаю, 2-3 года тому, меня запросили на «БелАЗ», ну і так само дали можливість увести в кабіну. Але це мало, це на третій поверх дома такого. Но мало того, мне ще так само дали сесть за руль, что, правда, побач сидів такий водитель добрий, який ведав, що робиться. Але я вам скажу, так справді, їдеш їм як «Жигулями», може. Сьогодні вже привикли всі до «Мерседесів», ну, але вельми легко було їхати, справді, це велика машина. Дякую за такий презент, скажімо так, за такий подарунок. Бог це буде для мене припоминати не тільки сьогоднішнє набожество, але так само і те, що сказав представник парафії, рулить костелом. Это не так легко. Всюди в громадстві проблеми, повсюди проблеми, і костел змагається так само з своїми проблемами, але костел так само поставлений для того, щоб допомагати у вирішенні всіх цих проблем. Наші вірники у Білорусі, вірники так само тут і у Жодзіна, так само всі ті, хто злучаються з нами, дякуючи телебаченню і радіо, це вірники різних національностей, різних мов. Тому хотілося б поміншувати їх на різних мовах так традиційно, бо навіть мене питаються, чи будуть віншування на інших мовах. Пам'ятаю, коли працював у Росії, у нас був такий День молоді у Іркутську, ну і така група молоді підходить, «Извините, пожалуйста, владыка, а по-китайски будет?» Як напишете, мне научите, это будет, чему нет. Окей, на российской мове. Возлюбленные в родившемся Господе, братья и сестры, сердечно приветствую всех вас и поздравляю с Рождеством Христовым и с семимильными шагами, наближающимся новолетием. Боговоплощение является проявлением Божьей любви к человеку и исполнением обещания Творца избавить его из греховного рабства. Вифлеемское чудо Рождества Божьего Сына – это, как говорят поэты, поцелуй Бога с землей. Бог не оставил человека самого со своими проблемами, а поспешил ему с помощью. В мире, выполненном праздничным, нескончаемым шопингом, в тишине Вифлеемской ночи откроем двери своих сердец Христу. Он стучит в них и ждет. Он ничего не заберет. Он только одарит своими дарами. Истинный смысл празднования Рождества Христова в том, чтобы Он своей благодатью родился в наших сердцах, чтобы они стали Вифлеемом уже 21-го столетия. Есть такой очень хороший рассказ. Понятно, что и в приходах, но иногда в школах, в детских садиках ставят ясли, ставят рождественские сценки, где дети очень любят эти сценки, ставят, они учатся, готовятся к этому. Это тоже такой евангелизационный проект, потому что они приближают нам вот это, скажем, то событие, которое произошло 2000 лет тому назад в Вифлееме. Вот в одной такой школе готовят такую сценку. Но учительница разделила роли: ты будешь Марией, ты будешь Иосифом, тут будут пастушки, тут тот. Но сегодня в Евангелии мы слышали, что был гостиница, был заезд, в котором не оказалось места для Иисуса. Но там должен быть хозяин в этом заезде, в этой гостинице. Ну, поставили такого мальчика, которому площадно, ну, что ему надо было сказать? Только нет места, и все. Как бы очень просто, ничего там такого особенного нет, значит. Он учил, как хорошо все это выучил на всех этих самых, перед этим, тренировались, все хорошо было. Всю ночь не спал, тоже повторял, что нет места. Ну вот начинается представление, на сцену выходит Мария с Иосифом, идут, смотрят по сторонам, Иосиф подходит к окну вот этого заезда и говорит: ну, мы бы хотели бы тут переночевать. А мальчик, испугался, или что с ним стало? Ну, молчит. Еще раз Иосиф спрашивает. Ну, молчит.
Ну, ситуация такая очень, не очень хорошая. Но Иосиф так немножко подталкивает Марию, давай там уже пойдем сразу в то место, в этот хлеб, значит, вот. Ну и так потихонечку они удаляются. И неожиданно этот мальчик говорит, куда вы, идите сюда, у меня так много пустых мест. Возлюбленные во Христе, братья и сестры, откроем наши сердца, скажем Иисусу, что у нас много места в нашем сердце, в нашей душе, в наших домах, а через нас его будет много в нашем обществе. Радостных, полных благодати Богомладенца и его мира, праздников Рождества Христова и счастливого Нового года! Na polskiej mowie. W uroczystą noc Bożego Narodzenia serdecznie pozdrawiam Was, drodzy bracia i siostry, ze świętem wcielenia Syna Bożego. Prawda betlejemskiej nocy zmieniła bieg historii, w którą w postaci człowieka wszedł Syn Boży. Wszedł, aby nas zbawić z niewoli grzechu. Wszedł, aby zmienić świat na lepszy. 2000 lat temu ziemia przyjęła swego Zbawiciela, zmieniając świat z pogańskiego na chrześcijański. Tak też i my powinniśmy postępować w naszym czasie, w czasie postępującego sekularyzmu, już na początku XXI wieku, w czasach, kiedy my widzimy odejście od Boga, kiedy czasami nawet widzimy chrześcijaństwo bez Chrystusa. Nam nie wolno w tych czasach, jako prawdziwym chrześcijanom, wyrzec się swych chrześcijańskich korzeni. Nie wolno brać udziału w zmianie świata z chrześcijańskiego na neopagański. Chrystus i dzisiaj przez posługę Kościoła przychodzi do nas. On stoi i stuka w drzwi naszych serc. Największą tragedią będzie to, kiedy Go nie zauważymy, kiedy nie przyjmiemy do swoich serc, do swoich dusz. Jest to przesłanie Bożego Narodzenia, aby przyjąć Chrystusa. Niech ono towarzyszy nam w naszym życiu. Wesołych świąt i szczęśliwego do siego nowego roku. Na litovskiej mowie. Brangus broliai ir seserys Kristuje, brangus lietuviai. Nuoširdžiai sveikinu Jūs su džiugia bei išganinga šventė, su šventom Kalėdom. Betlėjuje gimęs išganytojas yra atsakymas į Цяпер visas арцыбіскуп žmonijos Тадeuш problemas. Кандрусевич, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі і старшыня канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Беларусі традыцыйна віншуе ўсіх са святам на розных мовах. Цяпер гучыць віншаванне на літоўскай мове, таму што ў Беларусі пражываюць таксама этнічныя літоўцы. У некаторых рэгіёнах нашай краіны яны таксама моляцца на літоўскай мове. У тым ліку адным з найпрыгажэйшых касцёлаў Беларусі ў Гервятах, які называюць часам беларускім Версалем. Na latышской мове. Sirsnīgi sveicu Latvijas tautu šajos, gaišajos Kristus dzimšanas svētkus. Pestītāja atnākšana ir Dieva bezgalīgas žēlsirdības pret cilvēku izpausme. Priecīgus Zemes svētkus un laimīgu jauno gadu! Трудно, может, понять, но все уже. Точка. На українській мові. Вітаю україномовних віруючих і телеглядачів. Різдво Христове стало переломним моментом в історії спасіння людства. Нехай спонукає вас сьогоднішній праздник до будування вашого життя згідно науки Ісуса Христа. Щасливого Різдва і Нового року! Na niemieckiej mowie. Ich grüße von Herzen deutschsprachigen Gläubigen. Sie sind versammelt hier und schauen uns in Versehen. Die Kirche ruft uns an, Christus als Quelle des Lebens anzuheben. Gottes Kind, der in Bethlehem Krippe geboren ist. Durch seine Gnade ließ ihn in eurem Herzen geboren werden.
dass wir besser werden und schaffen damit eine Zivilisation des Lebens und der Liebe. Ich wünsche Ihnen fröhliche Weihnachtsfeiertage und das gesegnete neue Jahr. На італійській мові. Cari fedeli della bellissima lingua italiana, lingua di Dante, vi saluto di cuore nella solennità del Natale. Nato a Betlemme, il Salvatore è una risposta alle tutte nostre domande e desideri. Basta solo lasciarlo di agire in noi. Che questo Natale vi incoraggi di aprire i cuori al suo sempre nuovo e vivo insegnamento del Vangelo. Buon Natale e felice anno nuovo a tutti. На французской мове. Je salue fidèles francophones, que la joie, la paix. Арцыбіскуп Тадеуш Кандрусевич, митрополит Мінска-Магілёўскі, віншуе на розных мовах усіх вернікаў са святам нараджэння Хрыста. Урачыстая святая імша, на якой мы з вами прысутнічаем, дзякуючы трансляцыі, арганізаванай каналам «Беларусь-1», адбываецца ў Жодзіне, у касцёле Маці Божай Фацімскай. Цяпер гучыць віншаванне на іспанскай мове. Feliz Navidad y próspero año nuevo. На английской мове. As we celebrate the solemnity of Christmas, I cordially greet all English-speaking faithful, all foreigners presented here, and all those who are watching us because of TV transmission and radio. Born in Bethlehem, Christ is the answer to all human desires and problems. Without him, humankind cannot understand itself. Therefore, open your hearts and minds to his teaching and let him be born in your souls by his grace to be happy in this life and in eternity. Merry Christmas and Happy New Year to you all. Наприкінці гэтай сённяшняй Евхарыстыі перадусім хочу падзякаваць Пану Богу, які чарговы раз дазваляе нам святкаваць гэтае радаснае збаўчае свята Божага нараджэння, которые пытаюцца, чаму у адным месцы ці ў іншым месцы, чаму не ў катедры. Ну, катедру добра ўсе ведаюць, не аднойчы трансляцыя з катедры была. І так вырашылі мы, што на Божае нараджэнне будзем ездзіць па розных парафіях, каб людзі таксама бачылі, якія ў нас касцёлы. І не толькі гістарычныя, не толькі старыя, не толькі тыя, якія былі пабудаваны некалькі стагоддзяў таму, але таксама і новыя, іменно такі новыя тут, у новым горадзе, у Жодзіне. Для гэтага такое рашэнне было прынята, і таму павінны мы сёння дзякаваць Богу, што так урачыста можам сёння ў Жодзіне, калі яшчэ некалькі дзесяцігоддзяў таму тут не было ніводнага касцёла, а сёння ёсць касцёл, сёння ёсць парафія, сёння ёсць санктуарій Божай Маці Фацімскай. Аднак Бог дзейнічае праз людзей, мы гэта добра ведаем. Бог не мае ні рук, ні ног, яго рукамі і нагамі мы з'яўляемся. Ну, вядома, такого трэба было звяртацца да тых, хто рыхтуе гэтыя ўсе святы, не толькі тут, але ў іншых парафіях, ва ўсёй нашай рэспубліцы, нашай краіне. Таму шчыра дзякую ўсім святарам, якія ў адвансе рыхтавалі народ Божы да гэтых святаў, праводзілі духоўныя практыкаванні, рэкалекцыі, спавядалі, наведвалі хворых і гэтак далей. Дзякую бацькам, якія прыводзілі сваіх дзяцей на раратныя святыя імшы, каб разам з імі і Марыяй перажываць час радаснага чакання на святы Раства Христова. Со словамі шчырай удзячнасці звяртаюся да пробашча парафіі Божай Маці Фацімскай у Жодзіне, айца Міхала Цвячкоўскага, яго супрацоўнікаў і парафіянаў за падрыхтоўку і правядзення сённяшняй урачыстасці. Я ён як пачуў, то анямеў, сказаў, што будзе. Потом кажу, што ён ужо...
апошнія тыдні на вушах стаяў, як гэта ўсё зрабіць, але бачна так добра падрыхтаваўся. Дзякую парафіяльнай літургічнай групе міністрантаў, якую ўзначаліў ксёндз Кірыл Бардонаў. Гэта вельмі важна, калі літургія арганізавана, калі мы можам сачыць за літургіяй і проста праз яе, дзякаваць Богу, праз яе таксама выказваць нашу веру, бо літургія гэта такі шчыт нашай веры. Таму дзякую табе, ксёндз Кірыл, і ўсёй тваёй групе. Дзякую. Это не просто так, что он приехал, что мы сегодня такую сделали репетицию перед, тут люди некоторые глядели, что тут робится такое перед этим. Он несколько разов приезжал, и тут ксёндз Пробаш так само збирал, так что было все подрыхтовано добро. Нельга себе уявить такой урочистости без спевов. Щиро дякую парафіяльному хору і навученцям Жодзінської дзіцячої школи мистецтва за пригожі співи, які узбагатили наше набоженство. Дякую вам. Святий Августин каже, що той, хто співає, той молиться двойче. Ви б помогли нам сьогодні не тільки двойче, може тройче молитися. І жадаю вам, щоб ваші голоси були чутні тут, не тільки тут, на Жодзінській землі, але так само злучалися у прославленні Бога з хорами аньолів і арханьолів, тих, які об'явили пастушкам об народженні Пана, які співали цей величний гімн. Хвала на вишинях Богу, а на землі мир, супокой людям доброї волі. Дякую ще раз. Со словом подяки звертаюся до представника Православної церкви, Білоруської Православної церкви, отця Олександра Шимбальова. Передайте мої самі найлепші пожадання митрополиту Мінському і Заславському, патріаршому екзарху усієї Білорусі Павлу. Вельми важна присутність представників інших християнських конфесій на подобних набоженствах. Календарі різні, обряди так само різні, але правда віри та ж сама. Ми святкуємо сьогодні в католицькому костьолі, през 2 тижні 7 студня у православній церкві народження Пана, того самого Єсуса Христа. Тобто звертаємося до той самої таємниці віри, тому вельми важливо бути разом, щоб відказувати на виклики часу, яких сьогодні становиться все більше і більше, бо коли ми разом, то ми моцні. Дякую. Дякую президенту Республіки Білорусь і державним уладам за святочне зичення, яке ми отримали, так само за усіляке сприяння у проведенні цієї урочистості. Вельми важно, костьол і держава – це віддільні одзинки, автономні одзинки, однак держава для чоловіка і костьол для чоловіка. І тому ми можемо разом об'єднати наші висілки для того, щоб служити чоловіку. Дякую. Со словом подяки звертаюся до представників Жодзінського гарвиконкама на чолі со старшиною Заблоцьким Дмитрієм Васильовичем за уділ в урочистості і виказані теплі жичення. Хай добрий Бог вам благословить. Виказую щиру вдячність Белтелерадіокомпанії за прямую трансляцію сьогоднішнього набоженства. Дякуючи чему многие верники єднаються з нами духовно і розділяють радость Божого народження. Ви завтра почуєте, післязавтра прийдете на працю, почуєте, а ми бачили тебе в костелі, ми бачили тебе і так далі. А не тільки що бачили, ми молилися. Ну, не всі можуть прийти, може хтось у шпиталях особливо, хтось хворих і так далі. Дякуючи менавіта Белтелерадіокомпанії, шмат людей могло таким чином приймати уділ у сьогоднішнім набоженстві. Так само трансляція ведеться і телекомпанії «Мир», якій так само щиро дякую. Це так само евангелізація. Коли ми сидимо перед телевізором, бачимо футбольний матч, хокейний матч, там чи нечто інше, коментатор потрібен. Ну, так само коментатор є.
сидеть там у вудцы такой, это самое важное, просто себе не холодно, если вельми холодно, то там не так легко там сидеть в ее поч. І далі коментує. Дякую ксензу Дякону, можна так само сказати, Миколі Гракову, який наблизив телеглядачам головні моменти сьогоднішнього набоженства і учинив його більш зрозумілим. Дякую. Бачили так само, що тут шмат камер. Тут камеры есть, на улице есть камера, а у телевизоре только одна камера показывает. Якая? Что выбрать, что показать и так далее. Всіх этих 4-5 камер не може бути одразу, тому так само там сидить чоловік, і на цей раз, напевно, ви його ведаєте добре, господар Бойко Владимир Адамович, який допомагав режисеру у проведенні трансляції. Щиро дякую вам, господар Бойко. Одразу, коли прийшов сьогодні в костел сюди, приїхали ми, люди ходять з бейджиками і так далі. Це люди, які, ну так сказати, порядку пильнують. Дякую і костельним службам порядку, державним службам порядку за допомогу, за таку гармонічну організацію сьогоднішнього набоженства. Це вельми важливо для всіх нас. І нарешті дякую всім вам, дорогі вірники, присутні тут у святині в Жодзіна. І тим, хто єднається з нами, дякуючи сродкам масової інформації. Город Жодзіна, будь городом, у яким не тільки народжаються славуті білази, джили так само вже підлучилися до їх, але так само народжається Єсус своєю ласкою. Дякую вам. Один мастак, був так вдохновлений словами святого Яна Апостола, який пише, що ось я стою і стукаю у двері, той, хто очинить, я войду, буду з тим вечерять. І намалював такий образ двері, коли дверей стоїть Єсус і стукає. А його син маленький ходив коли цього образа і каже: тата, ти недобре намалював цей образ. А чому недобре? Ну, бо чоловік, який стукає, не зможе очинити дверей, бо там клямки нема, рукоятки нема. Як воно чинить? А батько йому каже: син мой, ці двері ведуть у серце чоловіка, у твоє серце, твоєї мами, в моє серце. А чинити їх можна тільки знутрі. Город Жодзіна, будь так само тим городом, який вміє очинити своє серце жихарів, які тут живуть, які будують ці могутні білази Єсусу Христу, щоб Він володав у ваших серцях. Дякую вам. Ще раз, дорогі брати і сестри, со святом, з Рождеством Христовим і з наступаючим Новим годом. Будьте годними бути справжніми християнами. Будьте годними свідками християнства. Сучасний світ потребує не тільки наставників, але найперше потребує свідків. Святий Павел VI казав, що сучасний світ більше вірить свідкам, ніж наставникам, бо всі люблять вчити. Але коли вірять свідкам, то тільки тоді, коли коли вірять наставникам, то найперше тому, що вони з'являються свідками. Будьте свідками християнства і на цей шлях прийміть благословення. Пан з вами. Нехай ім'я Пана буде благословлено. Допомога наша в імені Пана. Нехай вас благословить Бог Всемогутний, Отець і Син і Дух Святий. Теперь отбудется благословение оплаток и поделимся оплаткой, звичаєм наших продків. У эту урочисту хвилину прославим Бога, нашого Отця,
і Яго адзінароднага Сына Єзуса Христа, які нарадзіўся з Найсвяцейшай Панны Маріі, каб быць Богам з намі. Дзякуем Табе, Божа наш Ойча, за гэты хлеб, плён зямлі і працы рук чалавека, які сёння сабраў нас каля аднаго стала, падобна як збірае нас у адно каля алтара эўхарыстычны хлеб. Благаславі гэтыя аплаткі, якімі мы будзем дзяліцца паводле старажытнага хрысціянскага звычаю і выказваць святочныя зычэнні. Пане, Ты вучыў нас, каб, дзелячыся хлебам з іншымі, мы дзяліліся таксама асабліва з патрабуючымі, любоўю, спагадай і спакоем. Адарыў усіх нас дарам дасканалай любові да Цябе і да бліжніх і навучы праслаўляць Тваю айцоўскую дабрыню праз Христа, Пана нашага. Цяпер у касцёле Найсвяцейшай Панны Марыі Фацімскай у Жодзіне адбываецца дзяленне аплаткамі паміж арцыбіскупам Тадэвушам Кандрусевічам і прысутнымі на гэтым урачыстым набажэнстве вернікамі. Назва аплатка, якія мы цяпер бачым, гэта прэсны хлеб, паходзіць ад лацінскага слова «облята», што ў перакладзе азначае ахвярны дар. Святочны постны стол, які накрываюць у каталіцкіх сем'ях на Божае нараджэнне, неадменна распачынаецца з каляднай традыцыі дзяліцца аплаткамі. Гэтая традыцыя вядомая толькі на тэрыторыі Польшы і старажытнага Вялікага княства Літоўскага, на Беларусі, на Ўкраіне і ў Літве. Падчас вігілійнай вячэры, куцці, за святочным сталом побач з традыцыйнымі поснымі стравамі неадменна прысутнічаюць атрыбуты Божага нараджэння – сена і белыя асвячаныя ў касцёле аплаткі, якімі вернікі дзеляцца, просячы адзін у аднаго прабачэння за ўчыненыя крыўды і абменьваючыся віншаваннямі і святочнымі пажаданнямі. Аднак па-сапраўднаму важны не знешні знак, а духоўнае вымярэнне кожнай традыцыі. Дзелячыся аплаткамі, мы ахвяруем іншаму чалавеку нашу ўдзячнасць, прабачэнне. Мы дзелімся з ім сваёю дабрынёю і любоўю, так, як дзеліцца з намі гэтымі каштоўнымі, неацэннымі дарамі нованароджаны Езус Хрыстус. Дзяленне аплаткамі – гэта самы важны момант каляднай вячэры, якую вернікі спажывалі ў сямейным коле перад тым, як прыйсці ў касцёл на святую імшу. А цяпер тут, у касцёле Маці Божай Фацімскай у Жодзіне, яны маюць магчымасць яшчэ раз падзяліцца аплаткамі са сваімі пастарамі. Цяпер мы бачым пробашча Жодзінскай парафіі ксяндза Міхала Цвячкоўскага, які дзеліцца са сваімі вернікамі аплаткамі, а таксама з нашым арцыпастарам, арцыбіскупам Тадэвушам Кандрусевічам, які ў гэтым годзе адзначаў 30-годзе свайго біскупскага служэння. Цяпер заканчваецца і гэтая святая імша, але яшчэ не заканчваецца святкаванне Божага нараджэння, не заканчваецца нашая радасць. Няхай супакой і згода, любоў і дабрыня, праўда і шчырасць, якія асвятляюць ноч Божага нараджэння, бясконца ззяюць у нашых дамах, у нашых сем'ях, нават тады, калі сціхнуць апошнія віншаванні і спевы калядак. Шаноўныя браты і сёстры, гэтая трансляцыя святочнай імшы, якую для вас каментаваў я, Мікола Гракаў, вялася з касцёла Маці Божай Фацімскай у Жодзіне. Мы шчыра дзякуем за дапамогу арганізацыі трансляцыі ксяндзам Марыянам, духавенству і вернікам мясцовай парафіі, а таксама кіраўніцтву і супрацоўнікам першага канала беларускага тэлебачання, якія ажыццявілі гэтую трансляцыю. Радасных вам святаў Божага нараджэння і Новага года!